Капусту варыць, будзем мы Цярэшку жаніць. Цярэшка валочыцца, бо жаніцца хочацца. Цярэшка хадзіў, блукаў, ён сабе жану шукаў, каб была прыгожая, хоць куды ды гожая. Будзем мы піва варыць, будзем мы сыноў жаніць, будзем мы гарэлку гнаць, будзем мы дачок аддаваць. Всеволод, сынулечка, Яночка, дочушечка, ай, роўная парачка, вам гарэлкі чарачка. Лявоніху! Целуйтесь. Будзем мы піва варыць, будзем мы сыноў жаніць, будзем мы гарэлку гнаць, будзем мы дачок аддаваць. Володя, сынулечка, Настенька, дочушечка, ай, роўная парачка, вам гарэлкі чарачка. Там татулька боты, ходзячы каля работы, дзетачак злучаючы, папары слаўляючы, вам гарэлкі чарачка. Цалуйцеся, шануйцеся, музыка Лявоніху! Сынулечка, паглядзі. Алеся, дачушачка, ай, роўная парачка, вам гарэлкі чарачка. Ну, пакажыцеся людзям, якая ў нас парачка. О, прыгажуны. Здоровья. Цяпер чысценька цалуйцеся і шануйцеся. А мы Лявоніху спяваем і граем. Казалі, музыка прапаў, аж яго і чорт не ўзяў. Па гары музыка годзіць, карагод дзевак водзіць. Ай, ціха, сынулечка, хопіць граць, пора на девак заглядаць. Катенька, дочушечка, ай, роўная пара, ну куды вы расшапіліся? Так ты ж трымай сваю дзяўчыну, толькі за бубен трымаешся. Вам гарэлкі чарачка. Бацька, можна? Можна? Гарэлкі чарачка. Таму сыночку. Можна, а што ж? Цяпер цалуйцеся, шануйцеся. Лявоніха. І нам Лявоніху, калі ласка. І танчым. Цярэшка цярэжыла, на печы не ўлежыла. Цярэшка жанілася, пад лаўку звалілася. Алешка, сынолечка, Мария дочушечка, ай, роўная парочка, вам гарэлкі чарочка. Нічога сабе вырасцілі сына. Да. О, надо жаніць. Трэба жаніць. О? Сустракаюцца і што робяць? Цалуюцца, не нацалуюцца. Правда? Правда? Так вот, бацька, давай успомнім, як тады. Покажем. Шмат гадоў назад. А то, можа, я яшчэ сыноў выгадаваў, цалавацца не навучыў. Садись. Трэба сесці, спина к спине, каб вы адчулі друг друга. Вы сёння будете друг друга адчуваць. Не толькі спінамі, вуснамі, вачыма. Вы лічыце. Раз, два, тры. На раз, на тры мы павінны павярнуцца ў адзін бок. Калі ў адзін бок павярнуліся, значыць, цалуемся. Не, будзем пераварочвацца гадзіну, дзве, пакуль і пеўні не заспяваюць зранку. Ну, давайте, дапамагайце нам. Три. Ой, старый батюшка, Так что, не атрымліваецца? Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Да. Давай развернемся, может, ты не тым боком сел? На той вуголок. Давай на гэты. Той ага. Да. Калі не ідзе з одного боку, так з другого пойдзе. Ну так вот же, что сынок хочет жанить. Надо. Раз, два, три. Что такое? Надо. Так слухай. Да. Раз, два, три. Два, три! Входи-ка. Так, давайте, сынулечки, дочушечки. Усе дзяўчыну сваю вядуць. Раз, два, три! Ой, не паўтарай бацьку, слухай. Раз, два, три! Во, что такое? Раз, два, три! Вот теперь молодцы, вот теперь молодцы. Так, вот этих вот. Раз, два, три! Да, я просто так, поцеловаться ж трэба. А куда? Ну, так давайте, хутчэй, дзяўчына глядзіць, не ведаюць, куды ідзецца. Малайцы. Калі музыка прапаў. Аж яго і чорта не ўзяў. Давай, Тихон, сынулечка. Раз, два, три. Ой, малайцы! Узяў сваю каханачку і павёў. Веранічка, сынулечка. Дачушачка. Илья, сынулечка. Ну, лічым. Раз, два, три. Да. Раз, два, три. Малайцы. Ну, цяпер мы. Правільна, спачатку хлопец, тады дзяўчына выждала, павярнулася туды, куды трэба. Малайцы. Олежка, сынулечка. Ну, о. Раз, два, три. Малайцы. Бачылі? Дзед малайчына яшчэ. Вот, і вы яго, сваю дзяўчыну знімаеце, каб яна не прыгала сама. Цяпер, Так? вот, хлопцы, бярыце сваю вішеньку, ставьте, Так, музыкі, да. давайте нас падтрымайце трошку так, каб І мы цяпер, да. Ну, каб ім можна, цалавацца да, было. да. Да, ну дапамажы ёй залезть. О, аккуратненько и пританцовываем трошечку, да? Танчыць. У час гэтых выпрабаванняў можа дзяўчына збегчы, а можа і хлапец збегчы. Поэтому самае галоўнае, каб вы так паглядзелі, злавілі сваю дзяўчыну ці хлопца і нікуды больш не адпусцілі. Зразумела? Так, але ж это становімся. Нам надо ў два шэрагі стаць, хлопцы, Вот дзяўчаты. так, становімся. Ну, прыкладна за Вот, намі. Вот, У гэты глядзіце. бок. Там Ну, хлопцы, давайце, тут да. дзяўчаты. Вот, Тады за намі, да. вот так, да. Бабулька, царыца моя, каротка спадніца твоя, на печы ўсё ляжала, на спадніцу не наткала. А хоць жа я павалюся, за бабулькай паганюся, хай жа ножку зламлю, я сваю Не бабульку надо злаўлю. ламіць ніякія ножкі. Пацалаваліся Так, і вот Праходзім туды цяпер пабеглі, і ўсё. пабеглі. І ўсё. Да. Зразумела? Пакуль да апошняй пары не дойдзем. Пабегла. Высокий орел летел, дали мне якую хотел, тонкою, высокою, дуже недалекою. Можна чуть-чуть играть. Пацалавацца вы не Да, забыліся? як яны бегаюць. Вот тут цалуемся і ідзём туды. Ёсць твой дзядулечка, хоць жа я ножку зламлю, я сваю бабульку злаўлю. Хоць жа я Так, пайшлі. Пабегла. Дам жа я бабцы дуката, каб наняла адваката. Адвакат набрэшацца, бабулька пацешыцца. Пацалаваліся. Пабегла красотулька. Не уцякай, бабулечка, не уцякай, зязюлечка, ці цябе маці навучыла ад мяне уцякаць. Славі, пацалуйцеся. І век шануйцеся. Цяпер дзяўчыны таксама хлопцаў. Вяжы, Да? дзядулечка, конечно. Вяжы. Ах ты мой дядулька шерстень, не турбуй моих ты костей. Ах ты мой дядулька вожик, не турбуй моих ты ножек. Стой там, уже побег, А? Ну, побег, побег. Оп, а ты догоняй. На вакне роташка пела, я на дядульке утекла. А давай побегаю по Дунаю берегу. Возьму я металочку, под мету дарвазочку, чтоб мне было добро ходить, своего дядульку ловить. Побег, сынулечка Олеженька. Пойду я коровку доить. Иди, иди. За мной дядуля бежит. А дядулечка утяче и коровочцам. Гляди, даем ты колышешь, Не-не-не-не-не. Пошла корову доить, узрадовалась. Вот. Трымай. Значыць, глядзіце. Вы зараз стаіце па парах. Тыя пары, которые, каб вы не аслухаліся бацьку с маць. Паглядзіце. Вы з тымі стаіце, з кім у пачатку стаялі? Во! А то так і будзеце хадзіць па жыцці, мяняць так лёгка. Так, цяпер глядзіце, будуць зараз наступныя выпрабавання. Музыкі нам будуць граць, вы па парах становіцеся і Мы тады ідзіце вот так, са да? сваімі, да. А мы з бацькам вось такі, яны будуць. Мы тады или тут, или Ну, так тады да, мы с накола, тобой да? будем стоять, да, и ўсё ніжэй, опускать под музыку, а вам трэба прайсціся под гэтым, да. Вырашыць выпрабаванне такое. А як вы думалі? Будзе вам усё лёгка па жыцці? Музыкі, поехали! Як тут нам? Нам уже 12. А я могу встать на лаву? Зараз мы з вамі танчым агульную лявоніху. Мы павінны ператанчыць з бацькам з кожным нашым дзіцём. Спачатку мы танчым з ім разам, потым пераходзіць бацька, пераходзіць да кожнай нявестачкі Да кожнай сваёй. Дзяўчыны, да. Пайшоў, перакруціў, кожную прайшоў, зноў вяртаецца да мяне. Мы з ём перакручваемся, і я Тады пайшла да мамка з кожнага хлопцамі. сынулькі. Прайшлась па крузе, зноў мы замацоўваемся з ім, а вы разам танчыце лявоніху тую ж самую, толькі ўжо па парах. Зразумелі? Пакажыцеся, пакажыцеся. Сёння ўсё так было цудоўна. Бачу вашы твары ўсе такія шчаслівыя, вясельныя, правда? Все задаволеныя, і мы з бацькам задаволеныя, правда? Глядзіце, якія нашы дзеці. Усе вечары называются у нас крывыя. Я думаю, па ўсей Беларусі, можа, як по-другому. І ў любыя крывыя вечары, у калядныя вечары можна праводзіць такія калядныя вечарынкі. Вот одна из вечарынак — это «Жанитьба Терешки». Тады можна калядаваць, можа, яшчэ якая где-нибудь. Таму віншую вас са святам, з калядамі. І прыязджайце на Лепельшчыну, каб традыцыйная абрадавая гульня «Жаніцьба Цярэшкі», і не толькі гэта гульня, жыла. Не сёння толькі, ў наступным годзе далей, далей, далей. А мы вас Шчыра сюды запрашаем. Поэтому ура сьогодні, молодцы. Гостики дорогие, смачно есце. У нас такая святочная вячэра, поэтому святкуем, едим. Приемного аппетиту. Смачно есце. Это вино. Так, бацька, давай дзяўчатам, хлопцам дапамагаем. Будь ласка, дзяўчаты, бяром. Так, хлопцы, будь ласка. А, вот это Даражэнькія дзеткі, хочацца, каб вы на самой справе, тыя, хто сёння ў нас паглядзелі так друг на друга, патанчылі, пасмяяліся, і хочацца, каб хоць адна-дзве пары у нас зышліся на самой справе. Поэтому, напэўна, я хочу на правах гаспадыні, маці, хочу ўсё ж такі пажадаць яшчэ раз здароўя, кахання маладым. І хай усё будзе ў вас добра в новым году і ўвогуле заўсёды. Такая гульня, яна наогул не жартаўлівая. Вот адзін з выпадкаў, які быў наогул такі, адбывалась жаніцьба цярэшкі. Прыехала, примерно двоюродная сестра до дзяўчыны. И вот, сегодня женитьба цярэшкі, и она кажет, сестра не пойдет, а она приехала и говорит, хочу сходить на женитьбу цярэшкі. А ее двоюродная сестра собиралась вот на угол, в этой выходные выходить замуж. Говорит, я выхожу замуж и на женитьбу цярэшкі не пойду. И эта девчина кажет, дай тады своего хлопца, я схожу вот на... Ну, и она так, добра, двоюродная сестра, сходи повеселися. И яны сходили на женитьбу цярэшкі. Поженились, быццам бы, по жарту. И на завтра яны избираются, и съезжают, и тая дзяўчына, и все остается без жениха. Таму гэты абрад, ён на самой справе дужа сур'ёзны. І хто ўдзельнічаюць яе, вот у нас много даже сваякоў, одна из сваячніц, где-то у яе, но уже было крышечку за 30, и она никак не могла выйти замуж. Мы кажем, приезжай, мы тебе по народному звычаю женим. Ну, хоть она выходила, женилась с другим хлопцем, праз год она выходит замуж, нараджает две цудоўных сабе дачкі. И вот, кажется, здаецца. А увогуле у нас ёсць на Ліпельшчыне такія пары, которые на самой справе познаёміліся на жаніцьбе цярэшкі и поженились и живут счастливо. Поэтому все, будем спадзявацца, что все, что у кагосьці атрымаецца.